Кніга Ешуа, раздзел 5. Такім чынам, усе цары амарэяў, якія пражывалі за Ярданам на заходнім баку, і ўсе цары Ханаана, якія валодалі землямі, блізкімі да Вялікага мора, пачулі, што Господ высушыў воды Ярдана перад сынамі Ізраэля, аж пакуль яны не пераправіліся. Аслабела ў іх сэрца, і страцілі яны адвагу перад сынамі Ізраэля. У той час сказаў Господ да Ешуа: «Зрабі сабе нажы каменныя і абрэж сыноў Ізраэля зноў другі раз». Зрабіў ён нажы каменныя і абрэзаў сыноў Ізраэля на ўзгорку Аралот. А гэта прычына другога абразання. Увесь народ мужчынскага роду, які выйшаў з Егіпта, усе ваяры памерлі, вандруючы па пустыні. Яны ўсе былі абрэзаны. Народ жа, які нарадзіўся ў пустыні, не быў абрэзаны. 40 гадоў блукалі сыны Ізраэля па пустыні, пакуль не загінулі ўсе ваяры, людзі, якія выйшлі з Егіпта, якія не чулі голасу Господа, і якім ён прысягнуў, што не пакажа ім зямлю, якую ён прысягнуў бацькам іх, што дасць ім зямлю, што ацякае малаком і мёдам. Сыны іх сталі на месца бацькоў і былі абрэзаны Ешуа, бо яны па нараджэнні не былі абрэзаны, і ніхто іх у дарозе не абразаў. А калі ўсе былі абрэзаны, заставаліся ў тым самым месцы лагерам, пакуль не ашунялі. І сказаў Господ да Ешуа: «Сёння зняў я з вас ганьбу егіпецкую». І названа было тое месца Галгал, і захавалася назва гэтая да сённяшняга дня. І заставаліся сыны Ізраэля ў Галгале, і 14-го дня месяца святкавалі Пасху вечарам на раўнінах ерыхонскіх. І на другі дзень елі плады той зямлі, праснакі і зерне пражаныя. Манна спынілася ад другога дня, калі пачалі есці плады той зямлі. І не елі ўжо гэтыя ежы сыны Ізраэля, а харчаваліся ў той год пладамі зямлі ханаанскай. Калі ж Ешуа быў на полі каля горада Ерыхона, падняў вочы і ўбачыў мужчыну, што стаяў насупраць яго, трымаючы аголены меч. І падышоў Ешуа да яго і спытаў: «Ці на нашым баку ты, ці на баку ворагаў нашых?» Ён адказаў: «Не, я кіраўнік войска Господа, і вось я прыйшоў». Тады Ешуа упаў вобліч і, пакланіўшыся, сказаў: «Што скажа Господ слузе свайму?» І князь войска Господа сказаў Ешуа: «Здымі абутак з ног тваіх, бо месца, на якім ты стаіш, святое». І Ешуа зрабіў, як яму было загадана. А Ерыхон быў акружаны мурам і замкнуўся перад сынамі Ізраэля, і ніхто не асмельваўся выходзіць з яго або ў яго ўваходзіць.